Прывітанне, я Бандзі, і сёння я распавяду вам невялікую гісторыю пра самых вялікіх кошак і львоў. Леў, навуковая назва пантэра лева, гэта драпежнае млекакормячае, самае буйное сярод усіх відаў котак. У даўнія часы мноства львоў насялялі Афрыку, акрамя пустыняў і джунгляў, паўднёвую Еўропу, а таксама паўднёва-заходнюю Азію і Індыю. Першабытны чалавек сутыкаўся з гэтымі буйнымі драпежнікамі, баяўся іх, але ў той жа час захапляўся іх сілай і спрытам. І львы сталі важнай часткай чалавечай культуры. Сярод наскальных малюнкаў у пячоры Шаве у Францыі, створаных дагістарычнымі людзьмі больш за 30 000 гадоў таму, знойдзены выявы львіц. У пячоры Ляско у Францыі наскальныя малюнкі былі зробленыя 15-18 000 гадоў таму. У адным з цяжкадаступных праходаў гэтай пячоры былі знойдзеныя выявы львоў. У старажытным Егіпце, 4-1 тысячагоддзі да нашай эры, львы лічыліся сакральнымі жывёламі. Егіпцяне верылі, што львы – гэта жывое увасабленне багіні вайны і пякучага сонца Сехмет. І львы жылі у адмысловых храмах. Што? Эй, AI-дизайнер, у старажытным Егіпце не было мікрафонаў. Прабач, Бандзі, зараз выправлю. Дзякуй. І львы жылі у адмысловых храмах. Іх харчавалі адборным свежым мясам, а жрацы спявалі ім свяшчэнныя гімны. У фараона Рамзеса II, які кіраваў Егіптам з 1279 па 1213 гады да нашай эры, былі ручныя львы, якія суправаджалі яго ў ваенных паходах. Яны сімвалізавалі боскую прыроду фараона, яго ўладу і магутнасць. Адным з самых старавечных багоў старажытнага Егіпта быў Акер, сімвал гарызонту, які аб'ядноўвае зямлю і неба, зямное і тагасветнае жыццё, а таксама ўсход і захад. Акера выяўлялі ў выглядзе двух львоў, якія былі сімваламі паняццяў учора і заўтра. Скульптуры львоў ставілі каля дзвярэй храмаў і палацаў. Паважалі львоў і ў старажытнай Месапатаміі, 4-1 тысячагоддзе да нашай эры. Перамогамі над гэтымі жывёламі ганарыліся мясцовыя героі. Выявы львоў упрыгожвалі сцены манументальных збудаванняў старажытнага Вавілона. У 3-1 тысячагоддзях да нашай эры на востраве Крыт існавала мінойская цывілізацыя. У часе раскопак у Кноскім палацы быў знойдзены посуд для пітва, рытон, зроблены з вапняку у выглядзе львінай галавы. Выявы львоў сустракаюцца і на мінойскіх пячатках. Мікены каля 1750-1050 года да нашай эры былі самай старажытнай цывілізацыяй на тэрыторыі сучаснай Грэцыі. У Мікенах можна ўбачыць самы старадаўні ўзор манументальнай скульптуры ў Еўропе. Гэта скульптуры двух львоў на браме Акропаля, абарончая цытадэль у цэнтры старажытнагрэцкіх гарадоў. Львіныя галовы не захаваліся. Магчыма, яны былі зробленыя з больш каштоўных матэрыялаў, такіх як слановая косць або золата. Хеттскае царства існавала ў Малой Азіі прыблізна з 1650 да 1180 года да нашай эры.
Адну з брам на ўездзе ў яе сталіцу, Хатусу, ахоўвалі рэльефы львоў. У старыя часы львоў шанавалі, але на іх яшчэ і актыўна палявалі. Паступова львоў у Еўропе не засталося. Аднак пра львоў у Еўропе не забыліся. На карцінах з выявай святога Ераніма Стрыдонскага часта можна бачыць льва, якога святы аднойчы вылечыў. Пасля гэтага леў потым усюды суправаджаў святога Ераніма. Аднойчы леў знайшоў выкрадзенага з манастыра нейкімі купцамі асла і прывёў яго разам з усім караванам купцоў назад у манастыр. Святы Еранім – апякун перакладчыкаў. Адна з яго галоўных прац – гэта пераклад на латынь старога запавету, які стаў часткай афіцыйнай лацінскай бібліі. І льва можна ўбачыць на іспанскай сярэднявечнай фрэсцы. На роспісах столі ў спальні польскага караля леў сімвалізуе лета. Памятаеце, у старажытным Егіпце пакланяліся львіцы, як багіні пякучага сонца. На кніжнай ілюстрацыі 13 стагоддзя леў – гэта сімвал манархіі Леона, аднаго з сярэднявечных каралеўстваў на поўначы Іспаніі. У выглядзе львоў вырабляліся розныя прадметы. Напрыклад, акваманіл. Гэта такі посуд для рытуальнага мыцця рук, які выкарыстоўваўся ў Еўропе ў 12-16 стагоддзях. Рэльефамі з выявамі львоў упрыгожвалі будынкі. Выявы львоў часта сустракаюцца на гербах, як сімвал высакароднасці і годнасці. У 16-17 стагоддзях было модна маляваць краіны на мапах у выглядзе фігур людзей ці жывёл. На карце Лео Бельгікус 1583 года у выглядзе льва адлюстраваныя тэрыторыі сучасных Бельгіі, Нідерландаў і Люксембурга, якія ў той час змагаліся за сваю незалежнасць. А зараз перанясемся з Еўропы ў Азію. 4 львы ёсць эмблемай Індыі. Яны сімвалізуюць сілу, мужнасць, упэўненасць і гонар. У 3 стагоддзі да нашай эры большая частка Індыі ўваходзіла ў склад імперыі маур'яў, якой кіраваў легендарны Ашока, заступнік будызму, які спрыяў яго распаўсюджанню па краіне. У тым месцы, дзе Буда ўпершыню абвясціў сваё вучэнне аб міры і вызваленні ўсяму свету, Ашока пабудаваў і львіную капітэль, якая і стала асновай для эмблемы сучаснай Індыі. Будысты вераць, што ёсць 4 багі, 4 ахоўнікі, кожны з якіх абараняе адзін з 4 бакоў свету. Адзін з іх Вайшравана ці Весавана, бог вайны, якога часта выяўляюць у вобразе асілка, які сядзіць на льве і трымае на руках мангуста. З даўніх часоў у Кітаі ёсць свой уласны леў – кітайскі. Звычайна кітайцы ставяць 2 скульптуры львоў каля варот або дзвярэй. З правага боку знаходзіцца леў з мячом. Мяч – гэта сімвал будыйскіх ведаў, які нясе святло ў цемру і выконвае жаданні. З левага боку львіца з ільвянём, што сімвалізуе жыццёвы цыкл. Як бачыце, кітайскі леў не вельмі падобны да звычайнага жывога льва. Магчыма таму, што ў паўднёва-ўсходняй Азіі львы не водзяцца. У Японіі таксама ёсць містычныя вартавыя кома-іну, напаўльвы, напаўсабакі, якія стаяць парамі каля ўваходаў у сінтаісцкія храмы. Адна са статуй
звычайна з адкрытай пашчай, каб адганяць злых дэманаў, а другая трымае пашчу зачыненай, каб утрымліваць і ахоўваць добрых духаў. Відавочна, што львы з'яўляюцца істотнай часткай культуры розных краін і народаў. На жаль, у нашыя дні колькасць львоў у дзікай прыродзе скарачаецца з-за ўплыву чалавечай дзейнасці на месцы іх пражывання і з-за змены клімату. Каб спыніць выміранне львоў, створаны спецыяльныя запаведнікі ў Афрыцы і Індыі, а ў заапарках рэалізуюцца адмысловыя праграмы. Але яшчэ так шмат трэба зрабіць. Вельмі хацелася б, каб у львоў была добрая будучыня і ў дзікай прыродзе, і ў чалавечай творчасці. На заканчэнне я хачу падзякаваць свайму лепшаму сябру, AI Designer, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, уключаючы коцікаў.